Белсат выходит у живой эфир с новинами четверга 25 листопада. Меня зовут Александр Путила. Добрый день. Надзяліць усе беларускі народны сход канстытуцыйным статусам і паўнамоцтвамі, якія дазволяць застрахавацца ад змены курсу краіны іншым прэзідэнтам. Гэта, паводле Лукашэнкі, асноўная змена ў праекце Канстытуцыі. Лукашенко на паседжанні Конституцыйнай камісіі назваў план демократичных силаў сорвать референдум, цитата, полным посмешищем. Должен вас предупредить, что те, кто кричал больше всего о переменах, и что надо чуть ли не убрать этого президента, сломать, убить и прочее, сегодня закричали, а это не надо. Нам не надо новая конституция. Напярэдадні беларуская апозіцыя прэзентавала адзіную стратэгію дзеянняў на рэферэндуме, які мае прайсці да канца лютага наступнага года. Дэмакратычныя сілы заклікаюць грамадзянаў прыходзіць на рэферэндум ды ставіць галачкі адразу насупраць усіх прапанаваных варыянтаў адказу і гэткім чынам рабіць бюлетэні несапраўднымі. Инициатива Байпол опубликовала новое расследование. У ім ідецца пра спробу ўладаў ажыццявіць тэракт на сёлетняе 25 сакавіка, каб азмрочыць святкаванне Дня волі. У падрыхтоўцы правакацыі задзейнічалі завербаванага былога вязня. Ён адбываў пакаранне разам з мужчынам, якому цяпер пагражае рэальны тэрмін за тэрарызм. Вы, псы режима, хладнокровно подставили Малейчука под особо тяжкое преступление, за которое ему теперь грозит смертная казнь. Мы знаем вас поименно, преступников и предателей белорусского народа. Аперацыя паводле расследавання Байпол распрацоўвалася ў адным з будынкаў МУЗ, аднак пасля шырокага рэзанансу ў СМІ план быў перафарматаваны і пачалі стварацца так званыя тэрарыстычныя спісы, у якія трапілі Светлана Ціхановская, Павел Латушка і шэраг іншых асобаў. Рэйсы скасаваныя, мігранты разгубленыя. У аэрапорце Менск-2 вылету дадому чакаюць каля 200 чалавек. Яны збіраліся пакінуць нашу краіну сёння, аднак вылет адмянілі. Всё адмянілі. Эвакуацыйны рэйс іракскіх авіялініяў, запланаваны на суботу, таксама скасавалі. Першы эвакуацыйны рэйс вывез 18 лістапада больш за 400 чалавек. Яшчэ больш за 100 паводле беларускага МУЗ вылецелі з нашай краіны ў панядзелак у індывідуальным парадку. Тым часам улады Курдыстану паведамілі, што атрымалі каля 700 заяваў аб добраахвотным вяртанні мігрантаў на радзіму. Штурмуюць мяжу кожныя сотні. Польскія памежнікі паведамілі, што група з больш чым 200 мігрантаў спрабавала прарваць мяжу на ўчастку каля Чаромхі, але безвынікова. Каля 7 вечара мігранты пачалі кідаць на польскі бок камяні і галінкі дрэў, а потым кінулі некалькі бярвенняў на агароджу і па іх перайшлі праз мяжу. Усё адбывалася пры цынічным удзеле беларускіх жаўнераў, якія сляпілі памежнікаў, паліцэйскіх і жаўнераў з трабаскопамі або лазерамі з яркім зялёным або чырвоным святлом. 5 замежнікаў былі шпіталізаваныя, астатнія вернутыя да мяжы. Агулам за сотні было 375 спробаў незаконнага пераходу польскай мяжы. 2 мігрантаў з Іраку затрымалі, а 56 асобам выдалі пастановы аб неабходнасці пакінуць Польшчу. Расійская авіакампанія «Нордвінд» з 2 снежня пачынае прамыя пералёты па маршруце Масква-горадня. Рэйсы будуць выконвацца 3 разы на тыдзень. Лятаць будуць на Embraer 190. Гэты самалёт можа перавезці за раз каля 100 пасажыраў. На фоне міграцыйнага крызісу авіярэйсы ў нашу краіну выклікаюць асаблівую увагу. Польскія спецслужбы напярэдадні паведамілі, што маюць інфармацыю пра актывізацыю маршруту паміж Масквою і Менскам з мэтаю транспартавання новых групаў мігрантаў на мяжу з еўразвязам. Таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны пакідае сядзібу ў Менску і запрашае на развітальную талаку, каб сябры маглі дапамагчы арганізацыі вызваліць памяшканне пасля ліквідацыі. Развітальная імпрэза адбудзецца паслязаўтра о 20-й. Кожны ўдзельнік зможа забраць на памяць якую-небудзь рэч, кнігу, газету. Шмат што будзе вывезенае для захавання. Мы спадзяемся таксама, што да канца месяца здолеем сабраць 3200 рублёў, каб поўнасцю разлічыцца за гэты месяц за арэнду сядзібы. Пастанову аб ліквідацыі арганізацыі, што існавала больш за 30 гадоў, прыняў Вярхоўны суд на пазоў Міністэрства юстыцыі. Таварыства беларускай мовы было адным з цэнтраў нацыянальнай культуры. Тут ладзіліся прэзентацыі выданняў, праводзіліся моўныя курсы, а таксама можна было набыць беларускія газеты, кнігі, дыскі, сувеніры. Мы працягнем вас знаёміць з навінамі дня праз гадзіну, калі далучым і замежную інфармацыю. Да сустрэчы.